Вітаю вас! Сёння нядзеля 12 ліпеня. У эфіры тэлеканала Віцебск праграма 7 дзён. У бліжэйшую гадзіну падводзім інфармацыйныя вынікі тыдня. Нічога лішняга, толькі галоўнае. А галоўнае на гэтым тыдні міжнародны фестываль мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Пра асноўныя падзеі форуму раскажуць нашы карэспандэнты. І я, Вольга Шмаргун. 24 раз прагучалі пазыўныя самай яркай культурнай падзеі гэтага года. На сцэне летняга амфітэатра адбылося ўрачыстае адкрыццё міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Інна Кірыенкава нагадае, як гэта было. Кожны год «Славянскі базар» збірае шмат гасцей. У сталіцу фестывалю прыязджаюць з розных куткоў свету, каб стаць сведкамі самага яскравага відовішча гэтай культурнай падзеі. Мы вообще северяне, но сейчас живем на юге, в Краснодарском крае. Но вот мы приехали специально посмотреть. Впервые? Впервые, да. Витебск отличный город, это вообще бесподобно. Такого города еще не видел. Мы любим белорусских звезд наших очень. Вот, сябры нам нравятся. То есть те, кто поет на белорусской мове. Па традыцыі свае віншаванні са святам даслаў кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. Ён асабіста прывітаў удзельнікаў і гасцей форуму ў сваім відэазвароце. А ліст з прывітаннем ад прэзідэнта Расіі зачытаў намеснік міністра культуры Александр Жураўскі. Як заўжды, на сцэне тры нязменныя вядучыя фестывалю, прадстаўнікі трох брацкіх краін. А распачало канцэртную праграму выступлення беларускіх зорак, пастаянных удзельнікаў фестывалю. Всегда, когда выходишь, получаешь такое удовольствие. И вот мы как бы как единое целое со зрительным залом. Знаете, мы 24 раз вышли сегодня на Славянском базаре. И я вам хочу сказать, что это ничем не сравнимое состояние, впечатление, когда ты общаешься здесь, на этой сцене с Витебским и со зрителями, которые находятся в этом прекрасном зале. Не абмінулі беларускія артысты ў сваім выступленні такую важную дату, як 70-годдзе вялікай перамогі. Знакаміты шлягер у выкананні Анатолія Ярмоленкі вельмі цёпла падтрымалі гледачы. Наогул атмасфера цеплыні і добразычлівасці панавала на працягу ўсяго вечара. Зоркі музычнага алімпу Беларусі, Расіі, Украіны і іншых краін свету радавалі публіку і дарылі святочны настрой. Дарэчы, сёлета як ніколі вялікая геаграфія краін-удзельніц. Са сцэны гледачы пачулі і голас опернага спевака з Бразіліі, і выступлення вядомых выканаўцаў з Норвегії, Швеції, Румунії, Великобританії. Як справедливо зазначив народний артист Азербайджана Палат Бюльбюль-Аглы, який сьогодні з'являється старшиною конкурсу молодих виконавців, Витебская сцена об'єднала майстров мастацтва самых разных национальностей. Сегодня «Славянский базар» – это единственный фестиваль на пространстве СНГ, на который могут приезжать молодые артисты из стран СНГ. И я очень рад, что фестиваль не замыкается только в своем названии, и приезжают страны совершенно не славянские, ну, например, Куба там, или еще откуда-то вот такие страны. И это очень приятно, это хорошо, что фестиваль, так сказать, не только в славянском мире, но и во всем мире нашел свое место. Старт 24-му фестивалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску дадзены. Наперадзе канцэрты, спектаклі, імпрэзы, інтрыгі конкурсу маладых спевакоў. А значыць, новыя знаёмствы, цікавыя сустрэчы і незабыўныя ўражанні. Інна Кірыенкава, Кірыл Казьберг, навіны Віцебск. Парламенtsкі сход Саюза Беларусі і Расіі ўносіць свой уклад у падтрымку фестывалю мастацтваў. І Дзень саюзнай дзяржавы на Славянскім базары – адно з галоўных афіцыйных мерапрыемстваў форуму. Як ён праходзіў на гэты раз, раскажа Александр Камович. Ужо 13-й год запар Дзень саюзнай дзяржавы праходзіць на Славянскім базары ў Віцебску. І менавіта Віцебскі форум адыгрывае важную ролю у культурным узаемадзеянні не толькі Беларусі і Расіі. У нас есть площадка и в Анапе, где собираются творческие коллективы, детские, юношеские, и в Ростове-на-Дону, и в многих других местах. Но наиболее яркая, наиболее выдающаяся, наиболее престижная площадка – это, конечно же, Славянский базар.
Рыгор Рапота сустрэўся і са старшынёй віцебскага аблвыканкама Мікалаем Шарснёвым. У ходзе сустрэчы губернатар вобласці нагадаў пра ініцыятыву Рыгора Рапоты, які прапанаваў напоўніць сядзібу Рэпіна пад Віцебскам карцінамі мастака. Дзяржсакратар падтрымаў тэму і падкрэсліў, што ў Здраўнёва павінен быць не проста музей, а адукацыйны цэнтр. На сустрэчы былі паднятыя пытанні эканамічнага характару. У прыватнасці, па выніках 2014 года аб'ёмы гандлю з рэгіёнамі Расійскай Федэрацыі склалі 4,6 миллиардов долларов. По итогам января-апреля 2015 года внешнеторговый оборот с Российской Федерацией составил 1,1 миллиарда долларов США. Как бы ситуация сложна не была, но увеличены поставки ковров, напольных покрытий в 1,5 раза причем. Это очень важно. Мясо птицы, кондитерских изделий на 23%. Также произошло увеличение. Мікалай Шарснёў і Рыгор Рапота аддалі даніну памяці загінуўшым салдатам і ўсклалі кветкі да помніка воінам-вызваліцелям. Пасля цырымоніі сакратар саюзнай дзяржавы адказаў на пытанні журналістаў. Расійскія калегі цікавіліся супрацоўніцтвам дзвюх дзяржаў ва ўмовах эканамічных санкцый. Беларускія корэспандэнты пыталіся пра сумесныя праекты, якія ўжо працуюць. Так, напрыклад, праграма «Белтрансген-2» – адзін з перспектыўных праектаў, зазначыў Рыгор Рапота. Праграма Дня саюзнай дзяржавы працягнулася культурнымі мерапрыемствамі. Госці наведалі мастацкі музей і музей-сядзібу Іллі Рэпіна Здраўнёва, дзе адбылася цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў 3-го беларуска-расійскага пленэра юных мастакоў і гашэнне спецыяльна вырабленага памятнага канверта. А фіналам стаў вялікі гала-канцэрт у летнім амфітэатры. Александр Камовіч і Леонид Табола. Навіны Віцебск. Славянскі базар хоць і сталы фестываль у межах культурнага часу, але яму толькі крыху больш за 20. І не дзіва, што ён вабіць сваіх аднагодкаў. Таму Дзень моладзі на славянскім базары ў Віцебску заўжды чаканае свята. У год моладзі, якім аб'яўлены ў Беларусі 2015, гэты дзень праходзіў як ніколі маштабна і цікава. Ці саставіў ён канкурэнцыю традыцыйным мерапрыемствам фестывалю, ведае наш корэспандэнт Анастасія Навумова. Дзень моладзі Віцебшчыны сустрэла ўжо 10 ліпеня адкрытымі дэбатамі «Выбірай бай». Гэта новы моладзевы праект, які стартаваў з пачатку гэтага месяца. Моладзь у культуры. На такую тэму выказваліся юнакі і дзяўчаты. У форме дыскусій яны абмеркавалі, як рэалізаваць свой творчы патэнцыял, ідэі і інавацыі. Асноўныя ж мерапрыемствы пачаліся 11 ліпеня з прэс-канферэнцыі ў дырэкцыі фестывалю. У прэс-цэнтры журналістаў пазнаёмілі з работы старадаўняй кузні, падарылі падкову шчасця і моднае тату ад гомельскіх мастакоў «Боді-арт». А на конференции лидер БРСМ Андрей Беляков и организаторы проекта раскрыли некоторые секреты проведения свята. Конечно, хочется, чтобы для молодежи вот эти площадки, которые им предоставляются, стали стартом в хорошее будущее, чтобы благодаря тому, что они выступили здесь, на этой площадке, на площадке Славянского базара, у них действительно дальше все получалось, и они смогли представлять нашу страну, в том числе и на международном уровне. Кроме этого, запланированы и новые площадки с учетом пожеланий и интересов наших молодежных лидеров и молодежных субкультур. Сегодня впервые откроется такая площадка под названием как «Калейдоскоп юмора», где можно будет посмотреть различные выступления КВНовских команд. Яркие, инициативные спортивные юнаки и дзяўчаты працягнули мерапрыемства арт-парадам «Беларусь у сэрцы маім». Творчае шэсце джампераў, ролераў, рок-гуртоў, танцевальных школ краіны, байкераў и многих іншых пройшло от библиотеки Ленина до площади Перамоги. Готовились очень плодотворно. Перед этим с этим номером участвовали в шоу «Я могу» на «Беларусь-1». По зрительскому голосованию заняли 2-е место. На цэнтральнай сцэне плошчы Перамогі прайшло ўрачыстае адкрыццё Дня моладзі. Удзельнікі канцэрта гэта творчыя танцавальныя калектывы, рыцарскія клубы, прадстаўнікі розных моладзевых субкультур. Адным словам, самыя адораныя і таленавітыя з усіх рэгіёнаў краіны. Несумненна, адным з самых яркіх мерапрыемстваў стаў фестываль «Агонь танца-2015». У номінацыях шоу-праграма «Брэйк», «Лаціна», «Стрит-дэнс» і «Усходні танец» прынялі ўдзел пераможцы адборачных тураў з усёй рэспублікі. Таксама на плошчы Перамогі і на іншых пляцоўках горада прайшлі шматлікія спартыўныя і забаўляльныя праграмы, сярод якіх выстава «Рэтра-аўтамабіль», конкурс 3D-малюнкаў, інтэрактыўная экспазіцыя «Моладзевы падворак». А завяршыўся моладзевы дзень музычнай бітвы дыджэяў «Беларусь-я». Анастасія Навумова, Александра Прыстаўка, Навіны Віцебск.
Сёння ўвечары на сцэне летняга амфітэатра вырашыцца галоўная інтрыга фестывалю. Удзельнікі міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2015» завяршаюць вакальныя спаборніцтвы. А напярэдадні аўтарытэтнае журы пасля паўфінальных выступленняў з 21 выбрала 15 канкурсантаў, якія цяпер і спрачаюцца за гран-пры конкурсу. Жарсці паўфіналу ў наступным матэрыяле нашай праграмы. За кулісамі паўфіналу конкурсу асабліва адчуваецца напружанне. Перад выхадам на сцэну выканаўцы хоць і спрабуюць усміхацца, але атрымліваецца не ва ўсіх. Постфактум настрой залежыць ад таго, як атрымалася спець. Канкурсантка з Румыніі, напрыклад, выглядала вельмі расстроенай. Адзіна з Харватыі прызнаўся, што нават заплакаў на апошніх нотах, праўда, хутчэй ад радасці. Харызматычны малады чалавек дэманструе ў камеру арыгінальнае тату, таксама звязанае з музыкай. The play means you have to live your life. Плей означает жить каждый день как последний, и сегодня надеюсь все-таки, что этот вечер завершится хорошо, я буду счастлив, и тогда уже в следующей моей песне будет та, которая больше подходит к моей натуре, которая будет более динамичная, и вообще-то я люблю все миксовать, то есть быть и спокойным, и сдержанным, и динамичным. Тым часам на сцэне канкурсанты імкнуцца ўразіць журы, хто як можа. Мексіканка лацінаамерыканскім каларытам, літовец арыгінальным танцам, армянка песня акапэла. Інна Ліцвін з Эстоніі, лаўрэат многіх міжнародных конкурсаў. Яна даўно імкнулася трапіць менавіта на славянскі базар у Віцебск і выйсці ўрэшце на сцэну летняга амфітэатра. Да магчымай няўдачы абяцае аднесціся па-філасофску. Конечно, я расстроюсь, но самое главное – это опыт. Это действительно самое главное, потому что это, конечно, бесценный опыт. Я уже тоже гастролировала и до этого по России, и с каждыми гастролями я для себя что-то новое открываю. И здесь, конечно, тоже очень такой хороший опыт, потому что конкурсанты очень серьезные, очень сильные все. Надзя Талевска з Македоніі прыляцела ў Віцебск на апошніх месяцах цяжарнасці. І схаваць гэта нават пад аб'ёмнай сукенкай не ўдалося. Нягледзячы на конкурсныя хваляванні, і будучая маці, і малыш адчуваюць сябе добра. Well, they say if the mother feels good, говорят, если мама чувствует себя хорошо, то ребенок чувствует себя еще лучше. Конечно, она волновалась, но это часть ее жизни, ведь она артистка, певица. Беларускай удзельніцы Валерыі Грыбусавай давялося правесці ў хваляваннях больш часу, чым іншым. У паўфінале яна спявала апошняй. Прызнаецца, сумаваць за кулісамі не даваў Дзіна з Харватыі, а ў зале тым часам падтрымлівалі маці і сябры. Я ходила, скапливала энергию, старалась не тратиться, ну и мне подняли настроение. Дина у нас такой веселый есть из Хорватии. Мысленно молюсь и посылаю молитву в космос, и вообще поддержка вся, я ее очень чувствую. Па выніках паўфінальных выступленняў прафесійнае журы конкурсу выпусціла ў фінал 15 маладых выканаўцаў. Сачыць за вакальнымі спаборніцтвамі з глядзельнай залы цяпер будуць канкурсанты з Італіі, Латвіі, Польшчы, Сербіі, Харватыі і Эстоніі. Яны ў фінал не прайшлі. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Акрамя таго, ў гэтыя дні на фестывалі «Славянскі базар» у Віцебску вырашаецца і інтрыга дзіцячага міжнароднага музычнага конкурсу «Віцебск-2015». Імя ўладальніка гран-пры назавуць на гала-канцэрце ў панядзелак. Сучаснасць і будучыню фестывальнага руху «Планеты» абмяркоўвалі ў перадфестывальным Віцебску. Тут прайшло пасяджэнне Савета дырэктараў Сусветнай асацыяцыі фестываляў і міжнародная канферэнцыя арганізатараў фестываляў пад назвай «Фестывальны рух, традыцыі і інавацыі». У ёй прынялі ўдзел прадстаўнікі 7 краін. Аб чым дагаварыліся фестывальныя гуру, ведае Сергей Мисурагин. Славянскі базар у Віцебску міжнародная федэрацыя арганізатараў фестываляў двойчы называла фестывалем года. І гэта не толькі прызнанне заслуг. Ганаровае званне падкрэслівае вялікую ролю, якую адыгрывае Віцебскі форум мастацтваў у развіцці сусветнага фестывальнага руху. Не выпадкова, што сёлета менавіта Віцебск сабраў прадстаўнікоў Сусветнай асацыяцыі фестываляў з Беларусі, Бельгіі, Балгарыі, Ізраіля, Казахстана, Латвіі і Македоніі. Горад на заходняй дзвіне па праву лічыцца адной з фестывальных сталіц свету. За гады яго існавання ўдзельнікамі славянскага базару былі прадстаўнікі дзесяткаў краін свету, а сёлета 24-й міжнародны форум мастацтваў устанавіў новы рэкорд. Над летнім амфітэатрам уздымуцца сцягі 42 краін-удзельніц. Гэта самы прадстаўнічы фестываль мастацтваў за ўсю яго гісторыю. Менавіта пра гэта гаварылі ўдзельнікі канферэнцыі «Фестывальны рух, традыцыі і інавацыі», а ім ёсць чым параўноўваць. Славянский базар самый выше, таких форумов по-честному нет.
что-то пыталась сделать Юрмала, но это совершенно другое направление движения. Там не было концепции дружбы. Там приезжали попеть, потусоваться, и все этим кончалось. Что вот как здесь собираются друзья, учатся, смотрят и делают это, наверное, единственный претендент такой. Я так считаю. Аналагічныя думкі выказаў і выканаўчы віцэ-прэзідэнт Сусветнай асацыяцыі фестываляў Мар'ян Катароскі. Сусветны крызіс балюча б'е па культуры і фестывальным руху, але славянскі базар у Витебску прыемнае выключэнне з правілаў. Раньше было очень много фестивалей, которые страны финансировали, но, к сожалению, они потерялись. Слава Богу, что остался славянский базар. Не только самый большой фестиваль, фестиваль, который объединяет всех славянских стран. А в последний год мы свидетели, что не только славянские страны, что уже весь мир сюда приезжает. Падчас міжнароднай канферэнцыі яе ўдзельнікі выказалі шмат цікавых прапаноў і агучылі шмат сумесных праектаў. Іх рэалізацыя – справа часу. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, Навіны Витебск. Славянскі базар аб'явіў імёны сваіх лепшых журналістаў. На традыцыйнай цырымоніі адкрыцця прэс-цэнтра міжнароднага фестывалю мастацтваў упершыню былі ўручаны ўзнагароды прадстаўнікам СМІ, дзякуючы якім Віцебскі фэст вядомы на ўвесь свет. Ганаровымі граматамі Міністэрства інфармацыі ўзнагароджаны і журналісты нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Беларусі. А галоўны прыз «Залатое пяро» атрымаў фотакарэспандэнт агенцтва «Белта» Александр Хітроў. Сёлетні фестываль прымае больш за 350 прадстаўнікоў розных сродкаў масавай інфармацыі, газет, тэлебачання, інтэрнэт-рэсурсаў з 14 краін свету. У цырымоніі прынялі ўдзел першы намеснік міністра культуры Беларусі Ірына Дрыга, намеснік міністра інфармацыі Беларусі Сергей Хільман, дырэктар фестывалю Александр Сідарэнка. Цікавасць да форуму мастацтваў не аслабла. Падзея застаецца актуальнай для журналістаў, а значыць і для гледачоў і чытацкай аўдыторыі. Галоўныя мерапрыемствы міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску па традыцыі паказваюць тэлеканалы медыяхолдынгу Белтэлерадыёкампаніі. У гэтым годзе і новы тэлеканал «Віцебск» арганізуе прамыя ўключэнні з форуму. Пра тое, хто трансліруе фестывальныя мерапрыемствы на вашы тэлеэкраны у нашым наступным матэрыяле. Белтэлерадыёкампанія на працягу многіх гадоў выступае галоўным вяшчальнікам і адным з арганізатараў славянскага базару ў Віцебску. Тэлеканалы «Беларусь-1», «Беларусь-3» і «Беларусь-24» транслююць самыя цікавыя і яскравыя падзеі форуму. Дарэчы, дзякуючы трансляцыю ў эфіры міжнароднага спадарожнікага тэлеканала «Беларусь-24», канцэрты славянскага базару можна ўбачыць у разных кутках планеты. У гэтым годзе для жыхароў абласнога цэнтра фестывальныя падзеі трансліруе і наш новы тэлеканал «Віцебск». Трапіць, напрыклад, на зорны час да любімага артыста не заўсёды можа атрымацца. Убачыць куміра, які адказвае на пытанні журналістаў у прамым эфіры, і дапаможа тэлеканал «Віцебск». Одной из основных концепций вещания телерадиокомпании «Витебск» и телеканала «Витебск» являются прямые эфиры. Зрители нашего канала уже могли видеть большие прямые трансляции на 9 мая с площади Победы, с большого мероприятия, такого как «Человек года Витебщины». На теперешний момент ежедневно в прямом эфире все пресс-конференции, которые проводит международный фестиваль «Искусство-славянский базар» в Витебске, будут транслироваться на нашем телеканале. И далее наши телезрители после окончания «Славянского базара» тоже смогут увидеть эти проекты под названием «Звездный час» или «Рандеву со звездой». Для того, каб паслухаць і паглядзець на любімага выканаўцу ў прамым эфіры, не абавязкова ісці на канцэрт. Для гэтага працуе рухомая тэлевізійная станцыя. Менавіта яна забяспечвае трансляцыю мерапрыемстваў форуму. Передвижная телевизионная станция телекомпании «Витебск» во время фестиваля ведет прямые трансляции с пресс-центра и с концертного зала «Витебск». Первый день конкурса молодых исполнителей эстрадной песни, а также гала-концерт детского фестиваля «Славянский базар» в Витебске. Цікавасць СМІ да славянскага базару, як заўсёды, вялікая. Сёлета на форум прыехала каля 350 прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі з 14 краін. Телерадиокомпания «Витебск» разом с фестивалем с початку існавання форуму. Ну и должен вам сказать, к моему и, наверное, к вашему удовольствию тон задает вот ваш телеканал, очень активно работает с нами. В этом году впервые «Звездные часы» идут в прямом эфире. И мы уже у вас берем и ставим на свой сайт, тоже онлайн-трансляции. Телеканал «Витебск» делает огромную работу по популяризации и фестиваля.
У ближайший час телеканалы «Беларусь-1» и «Беларусь-24» покажут церемонию святочного открытия славянского базару у Витебску, концертную программу союзной державы. На телеканале «Витебск» вы убачите прямую трансляцию «Зорного часу» с Вячеславом Иноземцевым, Уладой Цвики и Флорияной Габер. Александр Камович, Александр Пристаука, новины Витебск. Витебский фестиваль знают во всем мире и во многом благодаря телевидению. Сегодня в студии программы «7 дней» председатель Национальной государственной телерадиокомпании Республики Беларусь Геннадий Брониславович Давыдько. Добрый день. Здравствуйте. Геннадий Брониславович, Белтелерадиокомпания – один из организаторов и главный вещатель фестиваля «Славянский базар» в Витебске на протяжении всего времени его существования. Сегодня события международного форума транслируют и телеканалы «Беларусь-1», «Беларусь-3», «Беларусь-24». А вот ведь это очень затратно, требует много сил и творческих, и технических. Насколько велик интерес зрителя к фестивальным трансляциям? Фестивальной картине нашей страны «Славянский базар» в Витебске, пожалуй, самый знаменитый фестиваль. Самый знаковый и по количеству артистов, известных, популярных. Очень не люблю слово «звезды». Он просто превышает все остальные фестивали, может быть, даже вместе взятые. Поэтому внимание к нему как к такому мероприятию, в котором участвуют очень любимые белорусами артисты. И отечественные, и зарубежные. Это первое. Второе. Здесь Витебск всегда очень хорошо готовится к этому празднику. Витебск любит этот праздник. Он настолько вошел органично в город Витебск, этот фестиваль, и весь Витебск со всей своей культурной историей, со всем своим багажом духовным, он очень как-то даже нет, фестиваль приторен уже к городу, к его вековой культуре, к его оригинальной. Ведь Витебск по праву носит звание культурной столицы Беларуси. У нас, правда, официально мигрирует столица, она из города в город, но Витебск, на самом деле, это такая вот столица, на мой взгляд, культуры. И вот теперь этот фестиваль, именно благодаря своей многожанровости, он раскрывает гостям нашей страны, которые приезжают сюда, а сюда хотят все приехать, раскрывает облик нашего народа, нашей культуры, нашей истории, потому что тут же и музеи, и усадьбы, и живопись, и кино, и театр, многоплановая программа – это фестиваль искусств. Поэтому не жалко никаких средств. Мы большой командой приезжаем сюда и снимаем все. А потом целый год мы это, знаете, выкладываем потихонечку на всех наших телеканалах. Поэтому просто спасибо всем, кто фестиваль это делает, кто его организовывает, кто приезжает на него. Ну вот, несмотря на достаточно сложную на сегодняшний день экономическую и политическую ситуацию во всем мире, Славянский базар, он бьет рекорды по количеству стран-участниц, в этом году 41, по количеству гостей и даже молодых исполнителей, которые прошли через отборочные туры в своих странах. Вот на ваш взгляд, с чем это связано? Вот с чем связан такой интерес к нашему фестивалю? Понимаете, в чем дело? Время сейчас такое, что люди хотят объединиться, соединиться, приехать, пообщаться. В момент любой опасности, такова человеческая суть, хочется прижаться к кому-то, хочется ощутить некую духовную родность, близость друг к дружке. А у Беларуси последнее время, и благодаря в первую очередь, конечно, главе нашего государства, создан имидж миротворца, создан имидж, имидж слово плохое, это суть на самом деле нашей земли, нашей страны, которая такую дорогу потерь прошла. Не дай бог другим народам такую дорогу пройти. Поэтому мы очень осторожны в каких-то обвинениях, и в выборе друзей тоже мы не спешим. То есть, и к нам едут люди, как в страну, вот, которая лучше других, может быть, понимает, что такое мир, цена дружбы, цена свободы. И у нас, вот я говорю, очень положительный сейчас вот имидж создан, поэтому с большим удовольствием. Вот я знаю, и перед этим был еще Бобруйский фестиваль «Венок дружбы», еще там фестиваль, ряд мелких фестивалей, которые есть по стране. Везде есть увеличение гостей и количество стран, потому что люди хотят. Во-первых, не все страны могут себе сейчас позволить фестиваль. Многие просто сворачивают фестивали, закрывают их, потом во многих странах
странах идет глубочайший кризис, во многих странах войны просто идут, к сожалению. Какие уж там фестивали, какие радости. Поэтому и артисты, и люди, и зрители приезжают туда, где уютно, тепло, мирно и красиво. Вот я этим объясняю. А вы в который раз на Славянском базаре в Витебске, и что лично для вас значит этот фестиваль? Я 23-й раз на фестивале в Витебске. Один раз пропустили? Один раз я пропустил. Если в начале, а я ведь с первого фестиваля наблюдаю и участвую, в качестве ведущего сначала был на Витебском Славянском базаре. С самого начала это был фестиваль, думали, год-два, возможно, там 3 продержится. Потом был определенный скандал с брендом, когда это был Славянский базар, потом сделали в Витебске, чтобы уже прикрепить к нашему городу этот фестиваль. То вначале это было некое такое диво, город так, знаете, как к новой какой-то не совсем по плечу, может быть, покупки. Вот такая вот хорошее у нас есть мероприятие, что вот как-то хорошо будет, не будет. Для меня, во-первых, Витебск для меня родной город. Если раньше я ревновал город к фестивалю, потому что мне казалось, что это, знаете, если образ взять такое вот родное, тихое, красивое, чистенькое озеро, и вдруг к нему приезжают из разных стран на берег, там раздеваются, купаются, кричат, там какие-то бумажки сорят, и потом уезжают, и это озерко, как, знаете, поруганное остается, и загрязненное немножко, этот мусор надо убирать. Это вот у меня первые такие были ощущения. Я как-то не любил вот этот, не очень шел шумный такой праздник, мощный нашему городу. То теперь, во-первых, город сам возмужал, и изменилось отношение самих артистов. Если раньше, а это было в начале, когда зарождался фестиваль, артисты высокие, артисты большие, артисты хорошие артисты, некое даже одолжение, что ли, делали, когда приезжали. Ладно, приедем, какой там гонорар, хорошо, приедем. То есть вот какой-то такой, что у вас тут за провинция, был такой вот момент, он читался очень. То теперь за честь считают. И неприглашенный артист на Славянский базар в Витебске, он начинает сомневаться, что-то меня не пригласили на Славянский базар, как-то, может быть, я уже не в рейтинге. То есть сейчас, наоборот, попасть на Славянский базар артисту в Витебске, это престижно, это уровень, потому что это в рейтинге очень хороших, очень значимых культурных событий наш фестиваль находится. Поэтому я к нему сейчас отношусь, к Славянскому базару в Витебске, как к фестивалю, который есть, был и будет, конечно, и должен быть. И он украшает город, он развивает город. И вот к этому бы фестивалю еще в это же время присоединить некий, допустим, там сельхозфорум, там выставку какую-нибудь сельскохозяйственную, какой-нибудь туристический слет где-нибудь в районе Витебска, в наших прекрасных местах. Что-то такое, чтобы насытить еще и зрителям, и какими-то параллельными событиями другого толка вот это время замечательное наше, было бы очень хорошо. Спасибо большое. На фестивальную тему сегодня в студии программы «7 дней» мы говорили с председателем Национальной государственной телерадиокомпании Республики Беларусь Геннадием Брониславовичем Давыдько. Спасибо. И вам. Загадам міністра обороны Российской Федерации двое жыхароў Витебской области узнагароджаны медалями за заслуги ва ўвекавечанні памяти загінуўшых абаронцаў айчыны. Медалі Людмиле Никитиной и Виктору Тярэшченко ўручылі ў прысутнасці намесніка дзяржаўнага сакратара саюзнай дзяржавы Ивана Бамбизы падчас мітынгу памяти на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу ў вёсцы Копці. Память о вас никогда не умрет. Менавіта памяць аб'ядноўвае прысутных на мітынгу. У кожнага свая гісторыя, звязаная з той вайной. У жніўні 42-го урач Ганна Мамонова выратавала савецкага лётчыка. За гэта нямецкія карнікі забілі жанчыну і 3 яе дзяцей – Володю, Веру і Любоў. Засталася маленькая Надзея. Унучка і праўнукі Ганны Мамоновай часта прыязджаюць на мемарыял у Копці. Я горд, что у меня есть такой предок, что моя прабабушка спасла летчика, что она вела себя героически. Память всю жизнь с нами живет. Появились собственные дети, тоже старались детей привлечь, и дети с
этой памятью тоже живут. Імёны загінуўшых абаронцаў айчыны дапамагаюць знайсці і ўвекавечыць каля 2000 маладых людзей з атрада «Пошук». И сколько мы поднимали бойцов, мы поднимали их в траншеях, в воронках, в окопах, там, где застала их смерть, с наградами, с оружием, так, как они погибли. И мы укладывали в каждый гроб по 10-12 останков погибших солдат. И очень хорошо, что мы увлекаем в эту работу нашу молодежь, школьников. Потому что нам необходимо сохранить эту память. Только через память мы можем обеспечить будущее нашей страны, России, Белоруссии, всех стран СНГ. Прежде всего мы об этом думаем, потому что в этих захоронениях, в этих мемориалах покоятся солдаты войны всех народов Советского Союза. Мемарыял імя ленінскага камсамола ў вёсцы Копці – гэта 3500 адноўленых імёнаў салдат і афіцэраў, якія загінулі ў баях за радзіму. 3 десяткі гадоў пошукавай справе прысвяціў Віктор Цярэшченко. Эта работа велась и 30 лет, эта работа будет вестись и дальше, и дальше, и дальше. Вот. Для того, чтобы люди, которые здесь погибли, чтобы память о них сохранилась на века. Віктор Цярэшченко і Людмила Нікіціна за асабісты ўнёсак у справу увекавечання памяці загадам міністра абароны Расійскай Федэрацыі узнагароджаны медалямі за заслугі ва ўвекавечанні памяці загінуўшых абаронцаў айчыны. Пошук прадаўжаюць сённяшнія школьнікі і студэнты, а значыць, памяць будзе жыць. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Копці. Віцебск стаў пляцоўкай першага беларуска-славацкага бізнес-форуму. У дзелавой сустрэчы прымалі ўдзел прадстаўнікі разнастайных сфер не толькі дзвюх краін, але і зацікаўленыя ў партнёрскіх адносінах госці з Расіі і Латвіі. Аб перспектывах развіцця беларуска-славацкіх адносін Віктор Праліч. Рэальным крокам для развіцця больш цеснага супрацоўніцтва беларускага і славацкага бізнесу стала адкрыццё 2 гады таму ганаровага консульства гэтай краіны ў Віцебску. Сёння наспелі ўмовы для большага. Падпісанне пагаднення па брацімскіх сувязях паміж Віцебскай вобласцю і славацкім Кошыце, а таксама Віцебскім раёнам і горадам Холічем. Ako som spomínal, vidím, že... Как я заметил, Витебск – это город молодых людей. И мне бы хотелось, чтобы между нашими городами развивались взаимоотношения в сфере торговли, прежде всего, также в сфере культуры, чтобы туристы из Кошиц ездили сюда, и туристы из Беларуси ездили в Словакию. И также, конечно, хотелось бы, чтобы наши университеты также сотрудничали. Больш за паўсотні славацкіх бізнесменаў прыехалі ў горад над Звіной з інвестыцыйным патэнцыялам рэгіёна, прадпрыемствамі лёгкай прамысловасці, аграпрамысловага комплексу, перапрацоўчай галіны знаёміць выстава. Прадпрыемствы Славакіі нацэлены на пашырэнне разнастайных распрацовак на ўсход, для чаго і шукаюць партнёраў у Беларуси. Это сотрудничество может быть направлено, с одной стороны, на развитие и возможность представления интересов белорусских предприятий в Словакии и поиск партнеров, которые могли бы облегчить выход наших предприятий и производств в страны Европы и в страны Евросоюза. С другой стороны, для Словакии, особенно в нынешний период, очень важно в связи с теми, допустим, санкциями, которые имеются в России, возможность сотрудничества с Беларусью – это дополнительная возможность выхода на страны Евразийского экономического союза. Пакуль што дзелавыя адносіны паміж нашымі рэспублікамі даволі сціплыя, але ўжо сёння становіцца зразумела, што маштаб іх вырасце ў разы. Тым больш, што Віцебшчына мае намер развіваць тыя галіны, у якіх вобласць моцна стаіць на ногах. У нас конкретные предложения. Это село, развитие производства молочной продукции во всех ее видах с высокой добавленной стоимостью. Это нормальные, хорошие проекты, которые хорошо уже зарекомендовали себя в Европе, в том числе в Словакии. Беларуска-славацкі форум стаў нагодай пазнаёміць жыхароў Віцебска з культурным багаццем Словакіі. У горадзе пачне работу выстава вядучага славацкага мастака Павела Попа. У кінотэатры «Мір» пройдзе творчы вечар кінаакцёра Мілана Княжка. Упершыню на пляцоўцы славянскага базару запрацуе славацкае падвор'е з нацыянальным каларытам славацкай кухні. Віктор Праліч, Леонид Табол, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск.
Абласная инспекция Министерства по податках и сборах только с початку 2015 года выявила 40 выпадков нелегальной реализации товаров праз интернет. Продавцы притягнуты до отказности и вымушены были заплатить податки. Мониторинг интернет-просторы – один из новых методов работы податковиков. Сегодня служба отзначает 25-годовый юбилей. Про свято и будни инспектору податковой службы у наступным сюжете. Устойлівы міф пра тое, што падатковы інспектар не зусім прыемны надакучлівы чалавек, якому ёсць справа да чужых фінансаў, Олег Кундалеў развеивае за некалькі хвілін. Усмешлівы малады чалавек у сваёй прафесіі 8 год. Зусім нядаўна па прыступках кар'ернай лесвіцы ўзняўся да начальніка аддзела і нават стаў лепшым у рэспубліканскім прафесійным конкурсе. Адклаўшы ў бок падатковы кодекс, Олег прызнаецца, цікавей за ўсё выводзіць заўзятых падатковых махінатараў на чыстую ваду. Самое интересное в моей работе – это, наверное, все-таки выявление схем ухода от налогообложения, потому что разнообразные схемы, и интересно их находить, интересно их раскручивать, ну и, соответственно, проводить контрольные мероприятия. Опросы людей, ну и встречные проверки. По своей сути, самое интересное – это проверочная работа. Сёння на Віцебшчыне каля 400 тысяч плацельшчыкаў падаткаў. Гэта і суб'екты гаспадарання, і індывідуальныя прадпрымальнікі, і звычайныя грамадзяне. Апошнім часам на змену тоўстым папкам з падатковымі справаздачамі прыйшлі электронныя базы дадзеных. Усё большай папулярнасцю карыстаецца электроннае дэклараванне, якое апрабавалі ў 2009 годзе. Цяпер плацельшчыкі падаткаў могуць не толькі хутка адправіць дакументы праз інтэрнэт, але і аператыўна атрымаць неабходную інфармацыю. Не секрет на сегодня, что есть неблагонадежные плательщики, которые все-таки в сроки и в полном объеме платежи не платят. Это создание лжеструктур, это незарегистрированная предпринимательская деятельность, поэтому эти плательщики у нас на особом контроле. И на сегодня, если говорить такой показатель, как ненаблюдаемая экономика, 270 миллиардов за первое полугодие платежей дополнительно привлечено в бюджет вот по этим направлениям работы. Якой бы сур'ёзнай не была справа, сярод працоўных будняў ёсць месца святу. З нагоды 25-годдзя службы падаткавікі атрымалі ўзнагароды ад абласных уладаў, а намеснік губернатара узгадаў, як усё пачыналася. Я помню начало этой работы, когда мы собирали эти талнуты. Даже перечисление того, что собирали, не одну страницу займет. Сейчас кнопку нажал, клавишу щелкнул, и уже электронная декларация в определенном виде есть, и намного меньше, да? Но вот за этот эволюционный путь добавилось и проблемы, только они по-другому называются. Слово проверка и слово рейд это уже давно старое, да? От чего только стоит мониторинг. Асноўная задача падатковай службы за чвэрць стагоддзя не змянілася – папаўнення доходнай часткі бюджэту. Пры гэтым Віцебская вобласць традыцыйна ўваходзіць у тройку лідараў у фарміраванні рэспубліканскага бюджэту. Мясцовы бюджэт за кошт падатковых плацяжоў за першае паўгоддзе 2015-го папоўніўся на 4 трыльёны 800 мільярдаў рублёў. Вольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, Александр Пристаўка. Навіны. Віцебск. За 6 месяцаў у Віцебскай вобласці ад знешніх прычын загінулі 15 дзяцей. Гэта больш, чым за мінулае паўгоддзе. За сухімі лічбамі статыстыкі разбураныя надзеі і лёсы. Сярод прычын і умоў, якія садзейнічаюць трагедыі, недастатковы бацькоўскі кантроль і выхаванне, а таксама асобныя факты безгаспадарлівасці. Меры па папярэджанні безнагляднасці і гібелі дзяцей абмяркоўвалі камісія па справах непаўналетніх аблвыканкама і Савет па дэмаграфічнай бяспецы вобласці на сумесным пасяджэнні абласнога координационного совета по контролю за реализацией декрета президента Республики Беларусь номер 18. Состояние работы с детьми – это состояние работы, во-первых, и тех органов государственных, которые сегодня должны контролировать работу с детьми, которые находятся в социально опасном положении и в неблагополучных семьях. Это в первую очередь. Ну и второй вопрос, как я уже сказал, сегодня, к сожалению, у нас даже при живых родителях дети представлены сами себе. Поэтому надо жестко сегодня спрашивать не только с государственных органов, то, что мы положили на плечи, но и с тех самых неродительных родителей. Паўкіламетровая тэрыторыя цвярозасці дзейнічае ў абласным цэнтры падчас правядзення міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. За некалькі гадзін да пачатку афіцыйных мерапрыемстваў у гандлёвых кропках забараняецца продаж спиртных напояў. Начальнік управлення ўнутраных спраў аблвыканкама Віктор Сянько лічыць, што праблема п'янства вельмі востра стаіць на Віцебшчыне. Кожнае трэцяе злачынства здзяйсняецца ў стане алкагольнага ап'янення. Супрацоўнікі праваахоўных органаў шчыльна працуюць у накірунку папярэджання гэтых негатыўных з'яў і дасягнулі пэўнага прагрэсу. Мы исключили реализацию спиртных напитков в ночное время, то есть круглосуточных магазинов в Витебской области нет уже давно.
Эта работа проведена. Значит, сейчас мы выходим с инициативой председателя областного исполнительного комитета ограничить торговлю спиртными напитками с 9:00 до 21 часа вечера. Вот. Следующее. Мы отслеживаем выполнение требований закона о массовых мероприятиях. То есть в местах проведения массовых мероприятий мы отслеживаем, чтобы не реализовывались спиртные напитки, и также 500-метровом радиусе в месте проведения. Плюс идем дальше. Ну вот наш парк победителей, да, вы, наверное, обратили внимание. Я вот это соседство, честно говоря, не понимаю. Когда аттракционы, когда дети, родители, создана великолепная инфраструктура для отдыха, в первую очередь для детей. И здесь же пьянка, распитие спиртных напитков со всеми сопутствующими, вытекающими условиями. Ну, представляете, это, на мой взгляд, это неправильно. Мы, в общем-то, детям должны показывать совсем другие примеры. Мы обратились с просьбой к губернатору запретить реализацию спиртных напитков в данном месте. Губернатор нас поддерживает. Надеюсь, что в ближайшее время ситуация там изменится и реализация алкоголя там будет запрещена. Ці зможа фестываль абысціся без алкаголю? Рэалізацыя спиртных напояў падчас славянскага базару ў Віцебску. Гэтае пытанне таксама стала адным з галоўных на чарговым аператыўным пасяджэнні ў старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Губернатар даручыў перагледзець арганізацыю масавага адпачынку жыхароў і гасцей горада і забяспечыць пры гэтым 500-метровую безалкагольную тэрыторыю ў месцах правядзення культурна-масавых мерапрыемстваў. Якія перамены чакаюць у прыватнасці парк пераможцаў у цэнтры Віцебска, высвятляла наша здымачная група. Катэгарычна супраць продажы алкаголю ў цэнтры фестывальнага Віцебска напярэдадні выступіла кіраўніцтва ўпраўлення ўнутраных спраў. Праваахоўнікі аргументавалі, пасля святкавання дня горада перабраўшых спиртнога грамадзян у міліцыю дастаўлялі дзесяткамі. Але як арганізаваць безалкагольную тэрыторыю, калі практычна на кожным пятачку ў цэнтры гудзе фестываль, а стацыянарныя кафэ і рэстараны не разлічаныя на фестывальны наплыў гасцей. Выйсце ў парку пераможцаў знайшлі ў заніраванні тэрыторыі. У перспектыве верхняя яго частка стане месцам адпачынку, вольным ад спиртнога. Галоўныя змены закрануць гандляроў спиртнымі напоямі і півам. Заканадаўства прадугледжвае 500-метровую безалкагольную тэрыторыю ў месцах правядзення культурна-масавых мерапрыемстваў. Таму палаткі плануюць перанесці ў ніжнюю частку парка ў так званую зону гуляняў, далей ад мемарыяльнага комплексу, выставы, ваеннай тэхнікі і дзіцячых атракцыёнаў. Але заняцца перастаноўкай гарадскія ўлады плануюць толькі пасля завяршэння славянскага базару ў Віцебску. Зараз амаль усё месца ў парку пераможцаў часова занялі палаткі раённых спажыў-кааперацый. Тым часам жыхары фестывальной столицы до перамен готовые. Это правильное решение, потому что, во-первых, здесь гуляют матери, отцы с детьми, и чтобы дети не видели вот этого всего, я считаю, это самым правильным. Так как я сам не пьющий, и тем более здесь дети, правильно было сказано, я бы просто им отдал бы зону какую-нибудь там метров 200-300 на эти палатки, и все. Нельга забывацца і пра тое, што сезонны гандаль у цэнтры Віцебска фінансава выгадная справа, і закрываць яго ўвогуле ніхто не плануе. Гаворка ідзе проста пра разумнае размяшчэнне аб'ектаў. Дарэчы, статыстыка сцвярджае, з кожным годам віцябляне і госці горада вучацца адпачываць больш культурна. Рэалізацыя гарэлкі і пладова-ягадных він падчас леташняга славянскага базару ў Віцебску знізілася на 10%, а вось піва, безалкагольных напояў і марожанага, наадварот, сталі прадаваць больш. Вольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, навіны, Віцебск. Падчас славянскага базару на вуліцах Віцебска ўсю кіпіць святочны кірмаш. Гандлёвыя рады разгарнуліся на 16 пляцоўках у цэнтры святочнага горада. Каля 500 суб'ектаў гаспадарання выставілі сваю прадукцыю. Чым стараюцца прывабіць пакупнікаў гэтыя фестывальныя дні, пацікавілася Інна Кірыенкава. Першымі выставілі свае палаткі прадстаўнікі лёгкай прамысловасці. Іх гандлёвыя рады разгарнуліся на вуліцы Леніна. Адзенне, рушнікі, абрусы, шматлікія сувеніры, у тым ліку з фестывальнай атрибутыкай. Это часто пользуется спросом. На свадьбе берут как атрибут такой, встречать молодых для того, чтобы сделать такой вот. Все идет, и спросом пользуются как женские изделия, так и для мужчин. Ну и, конечно же, постельные. И столовое белье у нас хорошо покупают на подарки. Даже гости из России очень довольны остаются покупками. Беларуская прадукцыя карыстаецца попытам у гасцей горада. Яе цэняць менавіта за высокую якасць, не палохае і цана. Натуральное качество, цвет. Доверяем белорусскому производителю.
Пастараліся сёлета і фабрыкі мастацкіх вырабаў, якія прывезлі тавары нават на заказ. Да прыкладу, умельцы з Мазыра не першы год радуюць гасцей фестывалю сваімі вырабамі з лазы і керамікі. Ніколькі не сумняваюцца, што іх сувеніры разыдуцца хутка. Люди очень довольны, очень рады, что в Беларуси изготавливают именно такие изделия, где можно купить у нас ручную работу. Самое главное, ручная работа. Это сейчас и модно, и современно, и красиво. На розных пляцоўках фестывальнага горада размясцілася 21 падвор'е ад кожнага раёна Віцебскай вобласці. Большая іх частка прапісалася ў парку пераможцаў. Кожны падворак адрозніваецца сваім каларытам і кухняй. Это будет колбаска картофельная, это будет рулята, это будет копчено-мёрзкое сало, это будут вкуснейшие наши дранички, именно национальные, с грибами, с мяской, с курицей, с ветчиной. Ну, в общем, вот самое-самое-самое, что мы тоже можем сказать вам. Адным словам, будзе чым прывабіць жыхароў і гасцей горада. Не забыліся спажыўкааператары пра афармленне і музычнае суправаджэнне сваіх падвор'яў з тым, каб забяспечыць камфорт і зручнасці для адпачываючых. В этом году новый статус придается нашей площади Свободы. Ее пытаемся оживить, и поэтому с 9 числа у нас начинается там также выставка подворий с национальным колоритом, с их творческим колоритом именно районов самобытности. Звычайна ў фестывальныя дні выручка ад вулічнага гандлю складае ў дзень больш за 300 мільёнаў рублёў. Таваравытворцы спадзяюцца, што сёлета яна будзе не меншай, паколькі улічылі вопыт мінулых гадоў і прыслухаліся да пажаданняў сваіх пакупнікоў. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. Знакаміты Віцебскі фестываль сёлета прымае каля 5000 гасцей з 41 краіны свету. Гасціннаму гораду неабходна ўсіх размясціць, накарміць, стварыць камфортныя ўмовы для знаходжання. Аб тым, хто і як сустракае ўдзельнікаў фестывалю, Святлана Макаева. Першымі яшчэ задоўга да пачатку фестывалю прыбываюць у Віцеб спецыялісты тэхнічнай службы, якія займаюцца сцэнаграфіяй, святлом, гукам галоўнай сцэнічнай пляцоўкі летняга амфітэатра. Потым супрацоўнікі службы размяшчэння сустракаюць маладых выканаўцаў эстраднай песні і ўдзельнікаў дзіцячага конкурсу. Для гасцей прадастаўлены 13 лепшых месцаў пражывання: гатэлі, профилакторы, интернаты. У нас добавилась еще одна точка проживания. Это Витебское кадетское училище, новый корпус Выстрен, с замечательными условиями, в замечательно красивом месте. Задача нашей службы — мы должны разместить всех. Ужо чвэрць стагоддзя гасцінна прымае ўдзельнікаў фестывалю гэты утульны гатэль у цэнтры Віцебска. Яго дырэктар Александр Ходасаў з гордасцю паказвае унікальны рэквізіт. Пісьмовы водгук на пражыванне ў гасцініцы старшыні першага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» народнага артыста Беларусі Владзіміра Мулявіна. Многія з вядомых зорак не мяняюць часовую прапіску падчас фестывалю і заяўляюць аб жаданні зноў спыніцца тут. Вось гэты нумар чакае Александру Пахмутову і Миколая Добронравова. И тендер, если так уместно сказать, в этом году выиграла знаменитая пара, знаменитая на весь, наверное, мир, Советский Союз, можно сказать, Александра Николаевна Пахмутова и Николай Николаевич Добронравов. До 25-годдзя славянскага базару гатэль да паслуг гасцей адкрые і летні філіал на беразе возера Лосвіда. Смачна паснедаць і паабедаць можна не толькі тут, але яшчэ ў 35 аб'ектах грамадскага харчавання. Разлічваюцца ўдзельнікі форуму фестывальнай валютай, васількамі, якія атрымоўваюць непасрэдна ў дырэкцыі фестывалю. Все наши гости, которые приезжают в наш город, на наш любимый фестиваль, получают определенную фестивальную валюту. Это наши василечки, 1 к 1 к белорусскому рублю этот номинал. Они их могут потратить в местах питания. Это кафе, рестораны нашего города. Вполне по душе нам васильки, потому что с ними очень удобно в плане выбора наиболее удобного для себя места питания. Неважно, это будет бизнес-класса место, это будет кафешечка-забегалка, это может быть какой-то супер навороченный ресторан. Везде вкусно. Фестывальны горад на любым узроўні сустракае гасцей з адкрытым сэрцам і жадае усім незабыўных уражанняў. Святлана Макаева, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Матчы 1/16 на Кубок Рэспублікі Беларусь па футболе, спаборніцтвы па пляжным футболе, турнір тэнісістаў і гонкі веласіпедыстаў. Спартыўная афіша наступнага тыдня прапануе розныя старты балельшчыкам Віцебскай вобласці. Чаму аддаць перавагу, дзе ўбачыць сапраўдную барацьбу з першай і да апошняй хвіліны, раскажа мой калега Сергей Місырагін. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Вольга. Наша расстанне было недоўгім, і я зноў рады бачыць цябе ў гэтай студыі. Сёння анонс спартыўных падзей насычаны. Пачну з агляду футбольных баталій, у якіх выступаюць каманды Віцебскай вобласці. Футбольны клуб «Витебск» правальна правёў першы круг чэмпіянату Беларусі ў вышэйшай лізе. Пасля 13 тураў віцебляне маюць на сваім рахунку 1 перамогу, 5 нічыіх і 7 паражэнняў. Яны набралі 8 ачкоў і замыкаюць турнірную табліцу. Пад кіраўніцтвам новага рулявога, выконваючага абавязкі галоўнага трэнера Сергея Ясінскага, каманда возьме старт у 1/16 Кубка Рэспублікі Беларусь. На гэтай стадыі розыгрышу сапернікам віцеблян будзе пінская хваля. Першы паядынак пройдзе на полі саперніка 18 ліпеня. Матч у адказ запланавана правесці 1 жніўня ў Віцебску. Наваполацкаму нафтану на гэтай стадыі будзе супрацьстаяць Магілёўскі Днепр. Цяпер звернемся да футбола пляжнага. Хутка стане вядома ўладанне Кубка Беларусі. Зараз у Віцебску сабраліся мацнейшыя каманды краіны, якія на пляцоўцы ў пойме ракі Віцьбы вядуць барацьбу за ганаровы трафей. Адначасова кубкавыя баталіі стануць для беларусаў апошняй рэпетыцыяй напярэдадні 6-га міжнароднага турніру па пляжным футболе Кубак дружбы 2015. Упершыню ён уключаны ў афіцыйны каляндар ФІФА. Плануецца, што ў Віцебску збяруцца 4 зборныя – Беларусі, Турцыі, Эстоніі і адна з мацнейшых зборных свету – каманды Ірану. Спаборніцтвы будуць ладзіцца з 23 па 27 ліпеня. А ў панядзелак 13 на пляцоўцы дыспансера спартыўнай медыцыны пройдуць фінальныя паядынкі абласнога тэніснага турніру. Яго першымі ўдзельнікамі сталі непрафесійныя ігракі. Пераможцаў вызначыць як сярод юнага, так і сталага пакаленняў. І завяршу спартыўны анонс навіной для аматараў веласіпедных гонак. З 18 па 21 ліпеня ў абласным цэнтры пройдзе адкрытая шматдзённая рэспубліканская велагонка памяці заслужанага трэнера Рэспублікі Беларусь Александра Пракоф'ева. Арганізатары чакаюць, што на старт выйдуць больш за 100 спартсменаў з Расіі і Беларусі. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. Далі і Пікаса ў Віцебску. Мастацкі музей прадстаўляе графіку, скульптуру і кераміку двух вялікіх іспанцаў. Гэтая выстава атрымалася дзякуючы руплівасці загадчыцы музея Вольгі Акуневіч. Калі тая даведалася, што экспазіцыю прывозяць у Мінск, звязалася з яе ўладальнікам, мецэнатам з Расіі Александрам Шадрыным і прапанавала яму паказаць уласны збор на радзіме Марка Шагала. Гэта і стала галоўным аргументам для калекцыянера, бо дагэтуль унікальная экспазіцыя выстаўлялася толькі ў гарадах-мільённіках. Мы постарались представить здесь наше видение этой коллекции в виде видеоэкскурсий в форме каталогов. Оно имеет очень характерную положительную окраску. Мы старались не брать какие-то негативные черты художников, поскольку и Дали, и Пикассо были совершенно неоднозначными людьми, и оба этих художника имели противоречивые черты характера. Мы постарались взять все самое положительное, именно созидательные черты их творчества, их личности, их наследия и вложить это в эту коллекцию. А что включает экспозиция? Сколько предметов? Можно как немножко такую статистику? Да. Здесь, мне подсказывает Ольга Ивановна, да, 205 предметов представлено в экспозиции. Большинство из них это работы Сальвадора Дали. Их хорошо и удобно будет просматривать по каким-то определенным тематикам, то есть это коррида, отдельная тематика, это тематика работы Сальвадора Дали, вдохновленные стихотворениями господина Гийома Полианера, поэта, который был другом самого Пабло Пикассо и очень важен в рамках французской поэзии 20-го столетия, я думаю, и за все время в целом. И также можно посмотреть очень характерные и удивительные скульптуры Сальвадора Дали, объемные образы, которые он создавал и оттачивал в течение всей своей жизни. Эта выставка только начало. Мы мечтаем о новых проектах, и благодаря таким людям, как Александр Иванович Шадрин, выставка состоялась. Музей на эту выставку не затратился. Он оказался и меценатом этой выставки. А насколько трудоемко было ради 10 дней упаковать, распаковать, смонтировать эту выставку. Но Шадрин сказал:
Я ради города Витебска, ради города Марка Шагала все-таки готов привести выставку, причем я уже говорила об этом, что он хотел открыть выставку именно в День независимости Республики Беларусь. Усё багацце беларускага мастацкага тэкстылю экспазіцыі, якая разгарнулася адразу на 2 выставачных пляцоўках. У цэнтры «Залатое кольца» Віцебска дзвіна і абласным краязнаўчым музеі майстры і іх вучні прадставілі свае работы, якія адлюстроўваюць сувязь пакаленняў і пераемнасць традыцый у старажытнейшым відзе беларускага мастацтва. З экспанатамі азнаёмілася Інна Кірыенкава. Выстава так і называецца «Злучальная нітка». Тут прасочваецца сувязь народнага ручнога ткацтва і сучаснага мастацкага тэкстылю. Аўтары дэманструюць вялікую разнастайнасць тэхнік. Наогул сучасная школа тэкстылю ўражвае багаццем кампазіцыйных і каларыстычных рашэнняў. Мастакі не баяцца эксперыментаваць і выкарыстоўваць разнастайныя матэрыялы. З лёнам альбо шэрсцю гарманічна спалучаюцца і саломка, і дрэва, і нават пластык. Багацце фантазій і творчых пошукаў. Галоўнае, усё трэба рабіць з душой, заўважае майстар з 30-гадовым стажам Тацяна Козік. У меня своя техника, там я выкарыстоўваю тэхніку складаную і аб'ёмную. І в основном я стараюсь працаваць са льном, асабліва апошнія часы. І таксама выкарыстоўваю розныя матэрыялы, прычым я асабістая тэхніка. У мяне даволі шмат вучняў, нягледзячы на тое, што я не выкладала ва ўсякіх вышэйшых установах. Вось, але яны жывуць у Парыжы і ў Маскве, і тыя, хто хацеў, усе скончылі, атрымалі адукацыю і ўсе сталі мастакамі. Тацяна Козік яшчэ і аўтар калекцыі адзення з лёну «Птушыны рай». Падчас вернісажу былі прадстаўлены адразу 2 калекцыі выпускнікоў кафедры дызайну Віцебскага тэхналагічнага універсітэта. У іх спроба аўтараў спалучыць беларускія традыцыі народнага ткацтва з сучаснымі матывамі. Арганізатары выставы спадзяюцца прыцягнуць увагу моладзі да беларускага тэкстылю і захаваць багатую духовную спадчыну. В современном мире глобализации, когда идет очень быстрый обмен информацией и, соответственно, и культурной информацией тоже, поэтому хотелось бы сохранить самобытность нашей белорусской нации. У нас очень богатая культура, надо ее изучать, и мы бы хотели передать традиции и привлечь нашу творческую молодежь к изучению истоков, к изучению нашей культуры, наших корней. Спецыялісты заўважаюць, што беларуская школа тэкстылю можа смела заяўляць пра сябе ва ўсім свеце, тым больш што справу таленавітых майстроў працягваюць маладыя. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск. Упершыню на славянскім базары прайшоў фэст вулічнага мастацтва. На працягу 5 дзён на 7 вятрах сваю творчасць прадставілі дзясяткі ўдзельнікаў з Беларусі, Расіі, Малдовы і Бельгіі. З вулічнымі тэатрамі, музыкамі, паэтамі і мастакамі пазнаёмілася Юлія Устінова. Новы праект 24-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску адбываецца на 7 вятрах. Гарадскія вуліцы і плошчы сталі дэкарацыямі для інтэрактыўных спектакляў, містэрый і перформансаў. Гэта першая сустрэча Віцебска з вулічным мастацтвам у такім шырокім маштабе. Жаданне прыехаць у фестывальны Віцебск выказалі больш за 200 удзельнікаў. Гэта вулічныя тэатры, традыцыйная батлейка, паэты і музыканты, мастакі і перформеры. Прайшлі адбор па эстэтычных крытэрыях. У скверы Маяковскага на 6 залатых і срэбраных жывых статуй. И в театре нужна своя какая-то сноровка, и на улице нужна это разные виды работы. Мне больше нравится на улице, потому что это намного ближе к людям. Ты можешь пообщаться, они тебя могут даже иногда пощупать, потрогать, потыкать, да. Вот, и на мой взгляд, это лучше, ближе как-то. Очень интересна реакция людей, вот смотришь, как там получше подойти к кому-то еще, потому что еще, так, искусство не очень развито. И многие думают, что мы просто статуи стоим. Надо привлекать к себе людей, как-то двигаемся, стараемся. Особенно мне, например, интересно с детками работать. У них вообще абсолютно разная реакция у каждого ребенка. Жывую цікаўнасць да жывых статуй праяўляюць і дзеці, і дарослыя. Нават традыцыйны дождж не перашкаджае фестывальнаму руху на вуліцах Віцебска. Коні чакаюць сонца пад дрэвам, людзі працягваюць праменад пад парасонамі. Хорошо здесь и красиво. Только здесь дождик. Я очень люблю смотреть на все красивое. Здесь очень все красиво. И картины, и люди, и статуи, и вокруг здания, архитектура, все красиво. Проезжаю на фестиваль «Славянский базар». Здесь особый дух, настолько здорово, настолько впечатляет. И Витебск не узнать. Фестиваль дал рост городу, рост людям. А посмотрите, какие люди здесь прекрасные живут. Здесь замечательные живут. Сибры молодцы.
Вулічныя тэатры, музыка розных напрамкаў, паэты, мастакі. Праграма фэсту задумана так, што любы можа знайсці сабе перформанс па душы. Вулічныя акцёры свабодныя мастакі. Яны не зоркі, проста ставяцца да сябе. Пэўна таму гэта мастацтва блізкае людзям. Нам падабаецца гульня, а вулічныя акцёры – майстры імправізацыі. Гледача на вуліцы яшчэ трэба злавіць і ўтрымаць, а гэта ўжо паказчык майстэрства. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Вынікі наступнага тыдня будзем падводзіць у нядзелю 19 ліпеня. Нашы карэспандэнты раскажуць у тым ліку пра ўрачыстае закрыццё міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску, назавуць імёны ўладальнікаў гран-пры міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2015» і дзіцячага музычнага конкурсу. Не абмінуць увагай і іншыя цікавыя падзеі жыцця вобласці. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск».